День добрый, дорогие сябры. От меня Молодого фронту рады вітаць вас на сённяшнім беларускім еўрапейскім форуме. Калі я апошні раз выступаў з этой трибуны, у зале там-сям былі чырвоныя палотнішчы, на многіх дэлегатах былі значкі серпом і молатам, тады не ўсе зразумелі, чаму Малады фронт не падтрымае камуністаў. Час все расставляе на свае месцы, таму сёння в гэтай зале сабраліся аднадумцы, которые ведаюць, якою павінна быць Беларусь і як гэта зрабіць. Звяртаюць увагу на тое, што арганізатары форуму не шмат выдзелілі часу для выступаў самі сабе, ну то першую чаргу, ведаеце, лишнего не наговорил, да? Вот, я паспрабую тезісна адказаць на пытанне, чаму Малады фронт удзельнічае сёння у беларускім еўрапейскім форуме. Па-першае, Беларусь неад'емная частка Еўропы. І даказваць нам гэта сёння нікому не трэба. За нас гэта даказаў сын нашай зямлі Франциск Скорина, который в 1517 годзе надрукаваў на мове свайго народу пятую у свеце Біблію. За нас, белорусские европейцы, доказали авторы статутов Великого княжества Литовского 1529, 66 и 88 годов. За европейский шлях для Беларуси змагались кіраўнікі паўстанняў 1830-63 годов, якія, змагаючыся з усходняй азиатской деспотией, отстаивали для своего народа, стверждали для его право на европейский выбор. Другая причина нашего удела у Европейском форуме – необходимость яднання на подмурку супольных каштоўнасцяў, супольных ідэй, необходимость яднання аднадумцаў. Бо менавіта аднадумства, у аднадумстве закладена эффективность дзейнасці и яе паспяховасць. И я перакананы, что сённяшні форум станется добрым стимулом, добрым штуршком для яднання ўсіх праеўрапейскіх и прабеларускіх силаў. Третья причина, по якой Малады фронт удзельнічае в Европейском форуме, гэта необходимость выпрацоўкі дзейснай и эффективной стратегии перамоги. Стратегии, якая б дазволила нам спыніць эту недарэчную и абсурдную 15-годку. Сегодня многие разумные люди, я даю пашану их досведченности, розуму, говорять об тым, что нам трэба выпрацаваць новую эволюцыйную теорию, маўляў, тут ператрываць трошачки, там дамовіцца, и все, адбудуцца ў Беларусі перамены. Калі я слухаю это слово, сябры, ведаеце, я прыгадваю подтвержденное шматкроць гісторыі и словаспісання. Посрамлю мудрость мудрых и кемлівасць разумных знішчу. Посрамлю мудрость мудрых, говорит Бог, и кемлівасць разумных знішчу. Тому я перакананы, что Беларусь, перамены в нашей краине отбудутся в один день. Отбудутся тады, калі большасць і чакаць гэтага не будет. Для нас же самое главное – быть едными, быть однодумными, робить свою работу и быть верными спрадвечным христианским идеалам. Идеалам, на якіх сфармавалася сучасное обличье Европы. Идеалам свободы, правды и справедливости. Жива Беларусь!